Праблема прафілактыкі дзіцячых суіцыдаў сёння стаіць асабліва вострай, патрабуе максімум увагі. Толькі за гэты год у вобласці 9 выпадкаў. Педагогі і псіхолагі б'юць трывогу. Новыя методыкі прафілактыкі і шляхі вырашэння гэтай праблемы абмяркоўвалі на семінары ў брэсцкім аблвыканкаме. Семінар праходзіў у рэжыме онлайн. На сувязі з аблвыканкамом былі ўсе раёны. К сожалению, в Брестской области статистика в этом году говорит о том, что наши дети сегодня совершают достаточно много суицидальных попыток. И сегодня система образования совместно со всеми заинтересованными имеет необходимость актуализировать всю ту информацию, которая необходима для работы в системе образования. Нельга пакідаць падлетка сам на сам са сваімі праблемамі, сумненнямі. Менавіта такая сітуацыя па меркаванні спецыялістаў можа падштурхнуць яго на суіцыд. Важна, каб бацькі з дашкольнага ўзросту уважліва сачылі за псіхічным і псіхалагічным станам дзіцяці. Спецыялісты кажуць, трэба ўмець з ім гаварыць і слухаць яго. В основном психологи выясняют, что существуют проблемы в семье. К сожалению, это неизбежно. Кто-то старается воспитывать, кто-то не старается. Родители разводятся, происходят в семье конфликты. Существуют, к сожалению, семьи алкоголиков. Родители, которые недостаточно внимания уделяют по определенным причинам своим детям. Это все ведет к тому, что ухудшается психологическое здоровье самих детей. Звесці рахунак з жыццём, як кажуць спецыялісты, ва ўяўленні некаторых падлеткаў адзінае выйсце са складанай сітуацыі. Своечасова заўважыць суіцыдальныя паводзіны і папярэдзіць непапраўныя агульная задача педагогаў, бацькоў і медыкаў. Тацяна Ігнатавец, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».